Вітаем вас. Вітаем вас на трансляцыі з перадапошняга дня на КДБ-6. Сустракаюцца каманды СДБ і Міраэль, і паміж сабой яны будуць высвятляць, хто зойме першае, а хто зойме трэцяе месца ў групе. Пры любых раскладах ФК Канворта, які таксама выступае ў гэтым квартэце, займае другое месца. Яго адтуль ніхто не зрушыць. Перад гэтай гульнёй расклад сілаў такі, што СДБ задаволіць нават нічыя. Калі будзе нічыя, яны становяцца першымі. Калі не, калі яны прайграюць, то яны трапляюць у стыкавыя матчы, і заўтра мы іх таксама зможам увидець на пляцоўцы. Яны будуць змагацца за ўсё ж такі за выхад у другі групавы этап. Меня зовут Городской Владислав. Зараз я передам слово тому, кто будет для вас вести эту трансляцию, аниматору Салезианской оратория Роману Грабцару. Витаем его. Привет! Команде физкульт. Як раней казаў Владислав, расклад у гэтай ситуацыі такі, што СДБ задаволіць нават нічыя. Але Міраэль не такая простая каманда, яна не будзе гуляць на нічыю або на паразу, яны будуць змагацца да пабеды да апошняга моманту. Гэта мы бачылі ў іх апошніх гульнях. Каманда нікому не жадае саступаць. Барацьбу побольше белорусский мовы. Борьбу вядзе до конца, тому зараз побачимо, що буде на полі. Влад. Все. Просто щоб... Як думаєш, Роман, хто переможе у сьогоднішній гульні? Перемога необхідна обидвом командам, причому вельми моцно. Як мені здається, перемога буде на користь команди Міраэль. Не ведаю чому, але мені здається, що гэту гульню яны зберуцца як ніколі. Зараз побачимо. Гульня розпочалася вельми активно з боку СДБ. Ну, як ми бачимо, стріли таких контрів по брамах. І зараз контратака була Міраэля. Так само Брамники пакуль што ратуюць. Пакуль што выратоўваюць брамники свае каманды. І зараз быў вельмі апасны момант каля ворот СДБ. Гулец Міраэля пробівав со своєї полови, мяч прийшов каля штанги. Марк, ну ти звір. Як і ў іншых гульнях, СДБ прапануе высокі прэсінг, калі з гэтага прэсінгу іх з'яўляюцца свабодныя зоны, праз якія гульцы Міраэля маюць шанец прайсці наперад і прыдумаць сваю некую трапную атаку. Побачым, ці выкарыстаюць гэтыя памылкі адзін аднаго каманды на поле. Удар вельмі нязручны, і брамнік Францішак адбівае гэты стрэл. Яшчэ адзін удар, але на гэты раз недакладна. Зараз побачым, чым адкажа СДБ, але пакуль што СДБ не можа перайсці сваю палову. І добра зараз Францішак сыграў на выхадзе. Змог адабраць у нападаючага Міраэля мяч.
Передача от Святопола недокладная. Мяч выбил оборонца. Гэта быў заброс на Віталія Пупіна, але ён не змог прыняць мяч, і мы зараз бачым, як выйшла наступная тройка каманды СДБ. У прошлым матчы эта тройка забіла 2 мячы, забіў Павел Мороз з перадач Сінза Віктора. Зараз побачым, ці застаўся гэты парыў на гэтую гульню. Стандартне становішча каля ворот СДБ, але Мірэйль нічога пакуль што не можа прыдумаць. І мяч падыць камандзе СДБ. Клерик выпускает, пускай мяч за кромку поля. Яшчэ адзін удар, Фрацішак адбівае гэты стрэл па сваім воротам. Вельмі надзейна грае у браме, таму непакоіцца СДБ няма аб чым. Вельмі надзейная гуля брамніка СДБ. Стрэл па воротам каманды Мірэля, але удар недакладны. Каманды не гуляюць у пас, чакаюць зручнага моменту для таго, каб біць. Не маюць камбінацыйнай гульні. Пабачым, ці такая тактика будзе мець свой плён ці не. Конструктор з мячом перадача на Клерика Ляпаскаўца, але ён не паспявае за гэтым мячом. Атака команды СДБ, передача на Павла Мороза, але мяч не проходит. Праз оборонцу команды Мирэля. Стандартно становится каля ворот команды Мирэля. Мяч не трапляет до Михаила Вишневского. СДБ протягивает свою атаку и зарабляет угловой удар. Пас на Клерика Марка, але ён не здолеў дакладна апрацаваць гэты мяч і яго згубіў. Перадача па версе. Быў вельмі нязручны удар, але Фрацішак заўладаў. І яшчэ адзін стрэл блакуюць гульцы каманды СДБ. Пакуль што іх не атрымліваецца такі вельмі добры парыў. Напружаны, як і іншых гульнях. Выход 1-1, пас на пустые ворота, але Клерик Мак не смог яго обыграць. Женя, выше иди, Женя. Гульня вельмі напружаная. Эмоцыі, пачуцці у каманды аж занадта высокія. Гульня напружаная, напоўненая свісткамі суддзі. Побачым, ці будуць карткі гэтай гульні, таму што гульцы іграюць на лініі, на грані фола, як кажуць. Брамник Мирэля захапляе мяч. Удар, але недакладны.
колькасць гульцоў на поле ад каманды СДБ. Атака ад каманды СДБ, але павярнула Рос. Не здолеў даць дакладны пас. Атака, удар са сваёй паловы, але мяч не трапляе ў браму. Яшчэ адзін удар. Як я казаў раней, каманды б'юць, пры кожным моманце стараюцца біць, а не стараюцца даць пас. Мы бачым, як нервуюцца гульцы каманды СДБ, таму што іх пакуль што нічога не атрымліваецца. Ці здолець они што-небудзь зрабіць зараз? Зараз Віктор з мячом спрабаваў біць паваротам, але не атрымалася. І брамнік Мірэля вельмі надзейна гуляе ў браме. Не дае перахапіць мяч. Евгений Козак праходзіць аднаго, але другога не здолее прайсці. І суддзя звяртае. Мы бачым, як суддзі падаюцца на пачуцці, на парывы гульцоў каманды СДБ і па кожнаму патрабаванню амаль што свісцяць на іх карысць. Што прынясе гэта стандартнае становішча. Нічога не прылезла, удар ад варот. Праходзіць аднаго, гуляе корпусам, перадача брамніка саму гульцу. Класна за Віктора блакуюць гульцы і вынас мяча. Бачым, што атацы атрымаецца Мірэль. Удар і Ксёнз Францішак іграе надзейна. Вельмі напружана гульня. Вельмі часта спрачаюцца з суддзёй, але зараз суддзя застаўся нас за сваім рашэннем. Гуля брамніка прыносіць карысць камандзе СДБ. Пасля удару Клерика Марка брамнік не змог зафіксаваць мяч і Михаил Вішнеўскі дабіў мяч у пустую браму. 1-0 на карысць СДБ. І зараз яны займаюць першае месца ў групе. Побачым, здолее ли Мірэль пераніць ход гульні. Вельмі небяспечны удар, Ксёнз Павел зарабляе вуглавы для сваёй каманды. Атака каманды Мірэль, але не здолець прайти чым далей, чым за палову поля. І Клерик Марк забівае мяч у верхнюю дзявятку. Вельмі прыгожы удар. Не змог нічога з ім зрабіць брамнік каманды Мірэль. Команда пустила амаль что 2 мячи один за одним. Это вельмі моцный удар по команде. Побачим, ці здолець яны оправиться от такого. По початку гульні так і не скажеш, що СДБ аж так перемагає, має перевагу на гэтым полі, але, як ми бачимо, все ж таки лік на їх користь, і лік добрий, 2-0. Вугловий у виконанні СДБ. Передача на Павла Мороза, і он амаль що не трапляє у браму. Забивання від Клерика Юрия.
вылетает только на свободный удар. Якась незрозумілі якісь. Штрафний удар. Зараз бачу, що отримається удар. І отримався тільки виходить удар. Незрозуміла ситуація произошла зараз на полі. Суддя щось потребував, підбили штрафний удар. Але щось там було, не ведаю. І все, супер трапляє штангу, обіграв одного оборонцю, обіграв брамника, але не трапив у саму браму, трапив у створ ворот. Передача от Павла Морозова, хитро выбил одного, заховал мяч, и брамник стоит на месте, пока что на месте. Время, сука, уходит! Судья! Время, сука, уходит! Женя, выше! Складна ситуація на полі. Команда з ДБ грає трохи грубовато, але суддя поки що мовчить, жовтих карток немає, і команда Мірель протестує. Побачимо, як буде становище розвиватися далі. Поки що ліг 2-0 на користь СДБ, і Мірель грає трохи розгублено, не може дійти до ворот команди СДБ. Спробували дати передачу по версії, але вона не отрималась. Піднімає м'яч. Дерек Марк б'є, блокують. Перша полова скончилася. Ліг 2-0 на користь команди СДБ. Гульня вельми складана, напружена, тому що є вельми шмат спорних моментів. Команда СДБ гуляє вельми грубо, але суддя поки що мовчить. Нічого не відказує, не показує свої реакції на цю гульню. Як ви прокоментуєте це, Владислав? Чи здається вам гульня команди СДБ вельми грубою? Ну, там не сказать, что вельми грубые, они імкнуться гулять у мяч, але часто бывает так, что трапляють по ногах. Ну, варто отзначить, что Мірель так само были такие моменты, але ж так, да, больше, так, на перший погляд, больше порушений іде от СДБ. А что на конт гулі, Бідулий бач, СДБ гуляла з Конворта, перемагала 2-0, але на другий тайм Конворта настроївся лепш і в выніку оказалася нічия 2-2. Але сьогодні, як ми ведаємо, нічия задовольняє СДБ. Зараз побачимо, ці перемогуть вони, ці можуть заховати нічию, або можуть пустити 3 м'яча. У гэтай гульні може здаритися все.
зараз побачимо, як буде протягуватися гульня у другій полові. Гульня почалася. Поки що лік 2-0 на користь команди СДБ. Вельми добра гульня від команди Міррелі. Спробували комбінувати, але все ж таки їх комбінація нічого не принесла. І у трапної контратації Ксьонс Віктор трапив у поперечину. Не, это была не поперечина, это брамник команды Міррель отбил своим тваром гэты мяч. Вельми отважно, надійно обороняя свои ворота. Угловой команды Міррель. І нічого не отрималося. Ерік Юриб'є і не трапляє на вуглову, але на користь команди СДБ. Зараз побачимо. І отримаються їх щось на стандартній установі. Передача на Ксьонса Віктора. Ксьонс Віктор з м'ячом. Питається 10-1, не отримовується. І Ерік Юриб'є у свого. Так, від команди Мірреля удар, але оборонці команди СДБ блокують цей удар. Ксьонс Віктор спробує вирішити ход гэтай гульні своїм власним майстерством, але поки що не отримується. Проходить з одного другого, але на третьому гольці він все ж таки його затримовує. Але відовочно, що він один з найліпших гульців у команді СДБ. Команда має дальніми стрелами, але оборонці іншої команди грають надійно, блокують удари. І ми бачили вельми незручний момент біля ворот команди СДБ, але гулець команди Мірреля не трапив у браму. Здається, брама була пуста, але вугол вельми гострий, ще один удар, ще удар. І Ксьонс Францишек гуляє вельми надійно. Проходить з одного другого, дає пас, але Ксьонс Павел перехопляє цей м'яч. Віталій Попін з м'ячом розворачується, б'є. Михайло Вишневський блокує його удар. Віталій Попін з м'ячом. Ксьонс Францишек блокує коленом удар. І Ерік Марк пытается пасти в контратаку, але заробляет только угловой удар. Бачимо, гульня поки що ніяк не міняється. Йде з таким же курсом, з таким же ліком, як у першому таймі. Удар Віталія Попіна і Ксьонс Францишек відбиває. Сзади, Марк! Паузу. Марк, сзади сюда игрок. Паузу. Тайм-аут. Сергей, тайм-аут. Играйте, Паша. Тайм-аут. Міррель заробляє вугловий удар. Поки що стандартний станочні приносить мені плену. Все тримаються, Михайло Вишневський проводить
зрабіць неплохую контратаку, але не паспеў за мячом, і ён потрапіў у аут. Атака команды СДБ, Эксенспайл демонструе неблагі дрыблінг, але дакладны удар яго не атрымалася на месте. Команда СДБ крочыць наперад, але пакуль што іх парывы нічога не прыносяць. Лік 2-0 на іх карысць, але па іх жаданням відавочна, што яны жадаюць чагосьці больш. І Віталь Ступін з мячом пытаўся даць перадачу свайму нападаючаму, але нічога не атрымалася, і контратака команды СДБ таксама нічога не прынесла, і зноў жа атака команды Мірэль не паспявае за ходам гэтай гульні, таму што мяч вельмі хутка крочыць па пляцоўцы. Але прабачце не апошні, где-то палова другого тайма засталася. Побачым, ці хопіць гэтую атаку Мірэлю, как захаваць лік нічыйным, ці команда СДБ здолець захаваць перавагу на сваю карысць. Абходзіць аднаго другога, яго валяць, і суддзя свіснуў штрафны удар. Трапляе у пусты вугол Стас Сацевич. Вельмі быў добры момант, і таксама на контратаку не скарыстаў Павел Мороз, трапіў у брамніка. Забивае мяч головой. На такой малой пляцоўцы гэта амаль што немагчыма зрабіць. Алексей Віктор робіць гэта немагчымае. Ён забівае мяч, і не проста яго забівае, а забівае яго головой. Клерик Марк ідзе наперад, але у яго нічога не атрымалася. Брамнік адабраў яго. Зараз побачым, што будзе далей. І мяч трапляе на вуглавы. Пас на ход наперад ад Евгения Козака, але не, ён робіць удар. Я спадзяюся на то, што ён дасць пас, але ён бярэ гульню на сабе. Команда Мірэль выглядае ўжо вельмі разгубленай. Здаецца, што яны не здолець пераламіць лік гэтай гульні на сваю карысць. Таму яны проста дагуляюць гэту гульню. Пастараюцца, мне здаецца, не прапусціць больш. І ўжо, наверное, думаюць, з кім яны там будуць гуляць у стыкавых матчах. Была вельмі добрая атака, пасля выканання Михайла Вішневскага, але Клерик Марк не трапіў пад раму. Віталь Попін з мячом. Был неблагі пас, але гулец Мірэля не трапіў па варотах.
пройцісь по пляцовці на ту і на іншу сторону, але до брами не трапляє, все блокується оборонцем, або у нападаючих нічого не отримується. Широху вивели ворот Мірель, але команда СДБ нічого не змогла придумати. Наша смена. Трапіў у вельмі такой выгоднай сітуацыі. Амаль што мог расстрэльваць 1 у 1, але гулец Мірэля не трапіў па варотах. Пас пяткай ад Михайла Вішневскага, але Клерик Марк не змог пераграць 1 на 1 брамніка каманды Мірэля. Добрий пас від Михайла Вішневського, наступний, але Клерик Марк знову ж не може нічого придумати з гэтым м'ячом. Перший раз ён не трапіў у браму, калі выхадзіў 1 у 1, а зараз даў недакладны пас. І яшчэ адзін момент у Марка Надзіча, і яшчэ раз ён нічога не зможа зрабіць добрага з м'ячом. Знову у Михайла Вішневського, зараз яны з Клериком Марком праводзяць шэраг вельмі опасных ударах, але яны не прыносяць ніякай карысці. Нават углового не могуць зарабіць каманда СДБ. Удар ад Михайла Вішневскага і зноў ж недакладна. Бексмар з мячом б'е ў брамніка, дабівае і зноў не атрымалася. Віталь Пупін з мячом, обходить Клерика Марка. Спробував отдать пас, але не атрымалася. Мяч трапіў за лінію поля. Робіць лік 3-0. Вельмі длинный пас быў праз усю пляцоўку, і ён яго змог гэты мяч апрацаваць і адправіў у дальні вугал ворот Мірэля. Вельмі добры удар з лёту у выкананні Михайла Вішневскага. Оп, абрэзачка, і мяч трапляе ў крыставіну ворот. Трапная атака команды Мірэля. І яны забіваюць гол. Лік 3-1. Распасавалі яны каманду СДБ. Шэраг быў неблагіх пасоў каля іх штрафной пляцоўцы, і гэта прынесла свой плён. Яны забілі такі важны гол. І все, конец гульні. Лік 3-1 на карысць каманды СДБ. Яна выходзіць з першага месца в сваёй групе.
Яшчэ раз вам узгадаю вельмі прыгожы гол ксяндза Віктара, які забіў галавой, і все ж таки, прабачце, я памыліўся, карысць. Лік гэтай гульні 4-1. 2 забілі ў першай палове, 2 ў другой. І 1 гол адквітала каманда Мірэля. Гэты гол прэстижа нічога ей не прынес, ніякай карысці. Так. И мы развитываемся с вами, так, Роман? Так, развітваюся. Прабачце мяне за маю такую руска-беларускую мову. Нічога, варта спрабаваць. У наступным годзе будзеш тут філолагам беларускай мовы, будзеш даваць курсы. Напэўна, за год ужо трэба будзе набраць неблагую форму. Сустрэч, бо тут уже нейкія неадэкватныя людзі падышлі. Фанаты каманды СДБ, напэўна. Может быть, может быть. До побачення. Блин, ну